Вітаю вас, паважаныя гледачы. З вами Александр Кнырович і атмасфера. Тыдзень, шчыра кажучы, быў, не ведаю, як яго можна назваць, можа дзіўны, можа незвычайны, давайце падумаем разам. На гэтым тыдні Лукашенко забіў, па-іншаму не скажаш, свой самы любімы, самы амбітны праект. Просто так, сказаў: ай, нічога не атрымалася, рэшце, не шкада. Што за ён і колькі каштаваў? Пра гэта я раскажу вам падрабязна, а яшчэ пра сітуацыю з бензінам у Беларусі на фоне расійскага крызісу, пра абвостраную дружбу з адной цэнтральна-азіяцкай краінай, пра важныя статыстычныя паказнікі, крымінал, узровень сацыяльнага развіцця, інтэрнэт-гандаль, дзяржпрадпрыемства і гэтае, як іх? Іх яшчэ футбалісты рэкламуюць. Пра чыпсы. Вось, іх мы, аказваецца, таксама актыўна купляем у Расіі. І куды глядзець Лукашенко, спытаеце вы? Так вядома, куды. Галоўнай навіной тыдня стала не перамога зборнай маленькай Нарвегіі над Бразіліяй, а вяртанне ў шыхты адной, прама скажем, цуда жанчыны. Таму зрабіце сабе кубачак гарбаты, а можа і наліце чагосьці з бурбалкамі. У гонар гэтай самай жанчыны. Зрабіце бутерброд і сядайце зручней. Гэта атмасфера, і мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі, дарагія мае. Пачнём з галоўнага, пра той самы загублены, забіты праект. Вось глядзім мы з вамі на Лукашэнку. І што бачым? Правільна, што ён недавучка, дылетант ва ўсім, за што б не браўся. Некампетэнтны проста ва ўсім. Ад футболу і сістэмы адукацыі да прамысловасці і штучнага інтэлекту. Няма ніводнай галіны, у якой ён бы не сказаў, не зрабіў якую-небудзь відавочную дурасць. І тое, што ў выніку на гэтай дурасці былі выкінуты мільярды вашых грошай, гэта ж проста. Лічба на табло. Але кожны раз, назіраючы за гэтымі скокамі і выкрутасамі, ты думаеш, ёсць жа галіна, у якой ён прафесіянал. Павінна ж яна быць, ён жа дарослы мужик. Ён жа вучыўся, на нешта патраціў гэтае жыццё. І паводле агульнай думкі, гэтая галіна сельская гаспадарка, праўда? Ён жа ў нас былы старшыня калгасу гарадзец. Павінен хоць тут нешта разумець. Так? Але не. На мінулым тыдні было ўрачыста спыненае функцыянаванне аграхолдынгу Купалаўскай. Ён будзе расфарміраваны, а прадпрыемства перададзены ў камунальную ўласнасць. І не, гэта не проста некае яшчэ адно сельгаспрадпрыемства. Зусім не проста. Гэта асабісты праект Лукашэнкі. 10 гадоў таму ён загадаў аб'яднаць некалькі прадпрыемстваў на роднай Магілёўшчыне, каб, значыць, паказаць свету нешта такое эфектыўнае, паспяховае, сельскагаспадарчае прадпрыемства 21 стагоддзя. Загадалі ў 16-м, стварылі у 17-м і падпарадкавалі холдынг каму? Дакладней, чаму? Правільна, кіраванню справамі нашага галоўнага аграрыя, хутараніна. І пайшло-паехала. Рамкі праграмы не дазваляюць расказаць усю гісторыю. Але давайце проста ўспомнім, што кіраўнік нашага эталоннага прадпрыемства Дмітрый Васілеўскі чамусьці быў знойдзены павешаным у лесе 31 сакавіка 18 года, у свой уласны дзень нараджэння. Паводле ўспамінаў блізкіх, ён месяцамі не атрымліваў зарплату, працаваў без выходных, ездзіў па гаспадарках, збіраючы справаздачы і мяркуючы з абрывачных фразаў жонкі. Нешта ішло не так з самага стварэння холдынгу. А далей толькі больш. Эпізод з абасранымі каровамі, прабачце за цытату, здарыўся якраз у Купалаўскай, у ягонай асабістай гаспадарцы, якая, нагадаю, павінна была нешта прадэманстраваць свету. Верагодна, якраз гэта. Вось гэты спосаб кіравання. А далей усё як мае быць у нас. Карусель кіраўнікоў, дакладныя КДК пра тое, які там бардак, антыкрызісныя планы і, як мінімум, 200 мільёнаў рублёў выкінутыя ў бок прадпрыемства толькі за апошнія 1,5 года. 200 мільёнаў. І вынік, які і дабіў
Лукашенку. Нягледзячы на ўсе планы, падзеж целятаў не быў ліквідаваны. А наадварот, вырас на чвэрць. Тэхніка да ўборкі не гатовая, а часам элементарна там. Не хапае вады, грошы страчаны, холдынг расфармаваны. Нешта паказаць міжнароднай грамадскасці так, каб пра Купалаўскае напісаў Вашингтон-Пост, прама скажам, не атрымалася. Правал, дно. І застаецца адно пытанне. Калі ён пры такой увазе заваліў і аграхолдынг, дык у чым ён ввогуле разбіраецца? Як думаеце? Напішыце пра гэта ў каментарах і пастаўце лайк нашай праграме, калі вы цяпер у бяспецы. А мы паехалі далей. Дык як у нас з бензінам? Мяркуючы з справаздачы ў Дзяржсмі, усё цудоўна, усё проста выдатна, дзіва як добра і няма ніякіх падставаў для хвалявання. Нават у самых-самых памежных вобласцях. Вельмі яны ў нас у гэтым пераконваюць. А тым часам гэты самы бензін чамусьці падаражэў яшчэ на 1 капейку. І незалежныя медыа пішуць, што нашыя імперскія сябры вымелі ўсю тару для паліва. Каністры з крамаў прыфрантавой, з крамаў памежнай зоны. І з мяжы, якой быццам бы не павінна быць. Прыйшла навіна пра тое, што расіяніну забаранілі пакінуць Расію з лішнім бензінам у каністры. У іх там забаронены вываз за мяжу. І тут у нас зноў узнікае пытанне. Так мы ўжо не ў саюзе, не ў саюзнай дзяржаве. Паказнікі саміх нафтазаводаў на фоне удалых атак ЗСУ рванулі ўверх. Яны загружаныя пад завязку, а прыбытковасць падрасла з мінусавых значэнняў адразу на 15 адсоткавых пунктаў. Пагадзіцеся, гэта крыху новая сітуацыя. Чым горш Расіі, чым далей украінскія дроны трапляюць у нафтазаводы, тым выгадней Беларусь, нашаму роднаму бюджэту. Ну, у мяне так атрымліваецца. А ў вас? Пагадзіцеся, парадокс. А яшчэ мы на гэтым тыдні сябравалі з Узбекістанам. У Беларусь прыязджаў іх мясцовы прэзідэнт Шаўкат Мірзіёеў, прадстаўнік, скажам так, мяккага аўтарытарызму. У адрозненне ад Лукашэнкі узбекскі рэжым спрабуе выглядаць прыстойна. Лукашенка сустракаў госця ва ўжо звыклай чорнай турэмнай робе, але з відавочным парушэннем. Сказаў бы яму нехта, што на зоне забаронена апранаць белую майку пад кухвайку. Яна павінна быць цёмнага колеру. Чорная, цёмна-сіняя, цёмна-зялёная. Ну, куды гэта? Ці перспектыўная супраца? Узбекістан – гэта краіна, дзе актыўна расце эканоміка. Там вельмі маладое насельніцтва, 37 мільёнаў чалавек, і сярэдні ўзрост 27 гадоў. У Беларусі за 40. Там сам памер ВУП удвая большы, але ў разліку на чалавека ў 2 разы меншы, чым у Беларусі. І сярэдняя зарплата ў 2 разы ніжэйшая, чым у нас. Якраз таму прадстаўнікі Узбекістану займаюць значнае месца сярод 35 тысяч замежнікаў, якія сёння ўжо працуюць у Беларусі. Наш прэм'ер Александр Турчин правільна ў цэлым казаў пра тое, што паміж Зімбабве, Мьянмай, Пакістанам і постсавецкімі рэспублікамі варта выбіраць якраз тыя рэгіёны, з якімі ў нас ёсць устойлівыя гістарычныя сувязі. І Узбекістан адна з такіх рэспублік. Засталося толькі рэалізаваць патэнцыял. А з гэтым у нас неяк звычайна не вельмі. Але паехалі далей. Крыху статыстыкі. Падае прыбытковасць дзяржпрадпрыемстваў. Акрамя натуральна нафтазаводаў. У сталіцы доля стратных прадпрыемстваў ужо практычна 30%. У рэгіёнах сітуацыя крыху лепшая, але там няма ніводнай вобласці, дзе б гэты паказнік быў ніжэйшы за 20%. Які рэгіён Беларусі самы крымінальны? Калі верыць статыстыцы, Магілёўскі раён. 121 злачынства на 10 тысяч жыхароў. У сталіцы гэтая лічба заўважна ніжэйшая, 77 злачынстваў. А вось самы бяспечны рэгіён Берасцейшына. 59 злачынстваў на 10 тысяч жыхароў. А ў сусветным рэйтынгу сацыяльнага прагрэсу Беларусь апусцілася на 70-е месца. Прама скажам, мы рэгрэсуем у рэйтынгу прагрэсу. Ён вымярае як рэалізацыю базавых патрэбаў, харчавання, медабслугоўвання, вада, бяспека, так і доступ да інфармацыі і ўзровень рэалізацыі правоў чалавека.
Інтэрнэт-гандль займае ўжо 14% ад усяго аб'ёму гандлю. У 22-м было толькі 6%, а гэта значыць бурны рост. І мы ў гэтым паказніку толькі крышачку адстаем ад сярэднееўрапейскіх 17%. І наша любимая рубрика Качанова. Міма гэтай навіны мы, вядома, не маглі прайсці. Пасля працяглага перапынку на палітычную сцэну вяртаецца... Тут мае быць барабанны дробат. Вяртаецца Надзея хаатычная Катгавец. І такія феерверкі, петарды, хлапушкі, аплодысменты. Ура, ура! Так, наша цуда-жанчына вярнулася. І цяпер прызначаная прадстаўніком Лукашэнкі ў Магілёўскай вобласці. Чаму я так радуюся, спытаеце вы мяне? Ох, наша выдатная Надзея, Надзя, ужо амаль 40 гадоў побач з Лукашэнкам. У 87 годзе яна працавала галоўным эканамістам Саўгасу «Гарадзец», які тады ўзначаліваў малады і перспектыўны дырэктар. І ёсць расследаванне на тэму іх, скажем так, пазаслужбовых дачыненняў і пазашлюбных дзяцей Лукашэнкі. Але рэч нават не ў гэтым. У нас ўсё ж эканамічная праграма. І таварыш Каткавец цікавіць нас выключна згледзячы нанесенай краіне, бюджэту, а значыць і вашаму асабістаму гаманцу шкода. І справаў за ёй цягнецца шмат. І з Міністэрства сельскай гаспадаркі, дзе яна служыла намесніцай, і з адміністрацыі прэзідэнта, дзе ёй таксама даводзілася працаваць. Але самы галоўны правал – гэта тая самая біятэхналагічная карпорацыя, куды было ўкладзена больш за 700 мільёнаў долараў, якая замест прыбытку цяпер генеруе выключна страты. І вось здавалася, сотні мільёнаў долараў стратаў. Вось яна чыноўніца, якая асабіста курыравала праект і была адказная за правал. Ну вось, хапайце яе і цягніце ў СІЗА, ў турму. Гэта ж чыстае шкодніцтва. Але не. Перачакала шторм у адным з профільных інстытутаў Акадэміі навук і дзень добры вам, калі ласка. Зноў у шыхце, на плаву. Непатопная наша Надзея. Браво, браво, браво. На яго месцы павінен быў быць я, напісаў у калонцы для Белсату Зміцер Міцкевіч. Пра каго гэта ён? Пра зборную Нарвегіі, якая на гэтым тыдні проста разграміла не Албанію і не Камерун, а саміх бразільцаў. А ці маглі б мы быць на іхным месцы? Зміцер успомніў, што 20 гадоў таму пры Малафееву мы прэтэндавалі на выхад з адборачнай групы і даволі упэўнена перамагалі гэтых самых нарвежцаў, не лічачы гэты вынік нечым выдатным. Мы прапусцілі тады наперад толькі палякаў і украінцаў. У нас былі шансы. А цяпер, у нас створаныя унікальныя умовы для развіцця спорту. Дзяржава забяспечвае спартоўцаў усім неабходным. Нідзе няма такога падыходу. І дзяржава мае права патрабаваць выніку. І ці ёсць вынік? Мы ж, як мінімум у футболе, проста дэградуем пры такой апецы. Не заўважаеце? На чэмпіянаце свету гуляюць зборныя не толькі Нарвегіі, а яшчэ і Узбекістану, і Кюрасау, і астравоў Зялёнага мысу. Там няма нейкіх асаблівых бюджэтаў, умоваў, але яны гуляюць, а мы? Ведаеце, у чым розніца паміж сістэмамі падрыхтоўкі футбалістаў у вельмі паўночнай Нарвегіі і Беларусі? Там сістэмнае ўкладанне ў інфраструктуру на працягу 10-годдзяў за кошт даходаў ад гульнявой індустрыі. І там да 14 гадоў ад футбаліста не патрабуюць вынікаў. І валанцёрства велізарнай колькасці трэнераў-бацькоў. І вось яны б'юць Бразілію і гуляюць у чвэрцьфінале. А ў нас? У нас нейкія пастаянна хаатычныя, істэрычныя рашэнні. Тут абрэзаць, там забараніць, а яшчэ ж забарона на працу спартоўцам, якія падтрымалі ліст супраць гвалту ў 2020. І з дзяцей у любым узросце выціскаюць вынік. І выніку няма. Як няма і ніякай сістэмы.
И мы радуемся ничьей с Буркина-Фасо. И, конечно, перамозе над Сирыяй. Все у нас было, каб гуляць у чвэрцьфінале чэмпіянату свету. Але Лукашенко, як цар Мідас, толькі ягоны дотык ператварае ўсё зусім не ў золата, а ў лепшым выпадку у гной. Што ў сельскай гаспадарцы, што ў адукацыі, што ў футболе. Наперад, Норвегія! Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Пабачымся ў наступным выданні. Бывайце!